Прывітанне, сябры. Хачу адразу загадаць вам загадку. Пры дарожцы стаіць сонейка на ножцы. Здагадаліся, што гэта? Правільна, гэта вясёлы, жоўты, пухнаты дзьмухавец. Але па ўсім відаць, што назву сваю ён атрымаў не ў перыяд красавання, цвіцення, калі ён яшчэ жоўты, такі бліскучы, а калі ўжо з'яўляюцца на ім, калі ён набірае моц, і мы бачым белыя, пяшчотныя, амаль празрыстыя шарыкі, на якія трэба падзьмуць, і з яго паляцяць паўсюль насенні парашутысты, ад якіх потым недзе зноў з'явіцца новае сонечнае поле. Зразумелі, чаму дзьмухавец? Бо мы на яго дзьмуем, дуем. Паспрабуйце і вы, бо гэта не толькі разносіць насенне, але яшчэ і выклікае добры настрой і усмешку. Дарэчы, у яго шмат народных назваў. Гэта і абдуванчык, і малачай. Ну, усе вы ведаеце, што калі сарваць сцябліну, то выступае такі белы сок, і ён вельмі ліпкі, а потым чарнее на руках. Але называюць яго яшчэ і багатка, і папок, і коцікі, і дмухель, і зубнік, і нават жоўтае цыкор'е. Дарэчы, з маладых лісточкаў дзьмухаўца атрымліваецца вельмі карысная і смачная салатка. Так што частуйцеся, дзьмуйце, усміхайцеся і любуйцеся. Да сустрэчы, сябры!